День добрый, панове! Вёска Заполье. А находится эта вёска у Пинске в районе Брестской области. Былое великое князство Литовское, а сегодня Республика Беларусь. Ну, а что до назову положено панство, то тут, кто и казал, можно и до бабки не ходить. Можно не ходить и до навукоута за тлумачениями. Коли за лесе, значит, за лесом. Коли за болот, значит, за болотом. Ну, а коли за поле, значит, правильно, за полем. Ну что ж, речку мы прошли уже, лесом прошли, праз болоты перебрались. Ну так что, заглянем сюда, у эту весочку за поле. На терет. Вою вместе, вою вместе на рыночку, вой там игру. Ложки ми, ложки ми. Там игра, ой, там игра, ложки мила, ложку тарелку загубила, загубила. Ложку тарелку загубил, кран хварт замочил. Ложку тарелку загубил, кран хварт замочил. Сеньки усу шварту, крамне синьки, чомачуха не познала дашель мою, не назву, не назвала. Тарелку загубил, кран хварт замочил. Ложку тарелку загубил, кран хварт замочил. Ложку тарелку. Вот эта вёсочка Заполье, поважаемое панство, она на сегодняшний день амаль цалком взялась с Пинска. Ну, это старожитное колишнее Полесье, где живут спокон веку палешуки. Я вам хочу сказать, поважаемое панство, вот что наприконцы 18-го стагодия люди вот с Туманного Альбиону, англичане, прадказывали великое будущее вот этому нашему белорусскому Полесью, вот тут каля Припяти, что. Ну и навод разгорнули кампанию целую, а по набытчу вот эту окраю, уявляете? Але тады под конец 18-го стагодия Речь Посполита уже зникла с мапы свету, и нами уже почал керовать русский цар Павел I. Дык вось он забаранил английским лордам набывать себе вот гэты куточек белорусского Полесья над Припятью. Ну и так вот планы английских лордов тут не реализовались. И что собирались робить англичане вот с этим куточком белорусского Полесья, так и по сегодня засталося загадкою. Ну, думаю, поважанное панство, что не жаб, и они тут собирались ловить на болотах полесских, да и продавать их французам. И я вам хочу сказать, что наше вот белорусское Полесье, оно абсолютно недоследовано еще. Тут працы навуковцам, ой-ой-ой, кольки. И головное, в разных галинах. И в геологии, археологии, этнографии, по истории вельми шмат. Тут местина вельми старожитная. Коли же это было Пинское князство. Сам Пинск, поважанные, он у летописах узгадывается еще аж у 11-м стагодзе. Ну, эта вёсочка Заполье, и она, конечно, крышку молодейшая за Пинск. Не, люди то можа поселились тут и вельми давно, поважанные. Ну, а у першиню у летописы вот, Заполье трапляя только у 15-м стагодзе, у 1488-м годе. Проз 8 годов, вось, поважанные, за Поле знов трапляю летопис. Ну, на той час, вось Пинским князством гэтым, под конец 15-го стагодзя, керовала такая Марыля Сямёнова. Ну, и она походила с роду Гаштольдов, и на той час уже была удовою киевского князя Сямёна
А Лельковича, тому скрозі її і називали, що Сямёнова, жонка Сямёна. Дык вось пінська княгиня Марыля Сямёнова у 1496 годзе подписывая грамоту, значить, у якой дозволяє мешчаніну Івану Разбєєвичу продать вось гэтую вёску за полле, значить, боярину Хведару Тішковичу за 10 коп грошей широких. Вось такие, поважное панство, першие узгадки об этой вёсцы Заполля. У середине 16-го стагодзя вот это Заполье, это уже было село Старостинское. Ну, село Старостинское, это был такой Запольский двор, и тут жил староста, жил сам пинский староста, Каспар Иванович. Ну, Каспар Иванович, как человек был добрый, не бедный, а говорить об этом то, что он у войска Великого князства Литовского оставил аж 10 коней збройно. Ну, а в 17-м стагодзе, поважанное панство, Заполье стало властностью знакомитого магнатского роду Вишнявецких. Гістарычная даведка. Вишнявецкія. Старадаўні княжацкі род герба Карыбут. Сваё паходжанне вишнявецкае выводзяць ад Альгердавічу, ад князя Змітра Карыбута Альгердавіча. Але больш верагодна, што вишнявецкія паходзяць ад князёў з Валыні. Родапачынальнік Міхайла Збаражскі, які валодаў замкам Вишнявец на Валыні. Адсюль прозвішча Вишнявецкія. Вишнявецкім належалі вялізныя зямельныя абшары і маёнткі на Украіне і Беларусі. Со знакамітага гэтага роду вишнявецкіх Заполле было, значыцца, уласнасцю Міхала Сервацы Вишнявецкага. Ну, кажуць, што ён пэўны час быў пінскім старастай. Ну, а паколькі Заполле было село Старастінскае, то значыць, Міхал Вишнявецкі жыў ось тут. У Заполлі. Ну і ёсць дакладнае сведчанне тым, што тут у Заполлі Міхал Сервацы Вишнявецкі збудаваў замак. Уявляеце? Ну, замак, ну, невялікі, драўляны, але ж замак, замак Запольскі, што ля Пінска. У Міхала Сервацы Вишнявецка, паважанае панства, я вам скажу, галава была ого-го, не гарбузяна. Чалавек быў вельмі таленавіты. Ён даслужыўся аж да канцлера Вялікага княства Літоўскага. Гэта быў вельмі творчы чалавек, ён пісаў вершы і прозу. Але вось на вялікі жаль, што гэты творчы таленавіты чалавек быў вось апошні ў гэтым слаўным родзе вишнявецкіх па мужчынскай лініі, ну, як колісь казалі, па мячу. І пасля ягонай смерці ўсе, значыць, уладанні яго адышлі да іншых магнатаў. Ну, а Заполле пасля яго смерці патрапіла да таксама знакамітага роду Друцка-Любецкіх. Гістарычная даведка. Друцка-Любецкі. Княжацкі род. Адгалінаванне роду князёў Друцкіх. Карысталіся гербам Друцк. Сыны Васіля Рыгоровича Друцкага, Богдан і Роман, атрымалі паводле тэстамента маёнтак Любчу на Валыні. Ад яго пачалі звацца Друцка-Любецкі. У сярэдзіне 18-го стагоддзя, паважанае панства, Заполле было ўласнасцю Франца Друцка-Любецкага, ну, сына стольніка Аршанскага Юзефа і Вікторыі з роду Скірмунтаў. Ну і гаворыць, што Франц вось Друцка-Любецкі, ён вадзіў сяброўства з самім каралём Рэчы Паспалітай Аўгустам Панятоўскім. Яны сябравалі, гаворыць, яшчэ з юначых гадоў. І гаворыць, што менавіта вось дзякуючы каралю Аўгусту Панятоўскаму Юзеф. Юзеф стаў харунжым вось у 1772 годзе усяго вось пінскага уезда. А ў 1776 годзе, паважанае панства, кароль Аўгуст Панятоўскі выдае свайму сябру Друцка-Любецкаму такі вось свой рэскрыпт, ну і рэспект разам з ім. Ну, рэскрыпт, калі хто не ведае, паважаныя, гэта значыцца ліст манарха да свайго падначаленага з нейкім такім прадпісаннем. Ну, а прадпісанне было такое, каб Друцка-Любецкі тут у сябе на Пінчыне падабраў на сейму Варшаву благонадзейных людзей, ну, значыцца, каб яны там не задавалі каралю лішніх пытанняў і правільна галасавалі.
Ну, одним словом, Францішек і Август Понятовський, вони були у одним таким політичним хаурусі. Ну і коли Август Понятовський був тут на пінчні, то, звісно ж, завітав сюди до свого сябра Францішка. І ось ця невеличка вёсочка Заполье у історію пінчини увійшла такою особою сторонкою, бо тут були проведені церемонії з нагоди приїзду ось сюди у Заполье. У 1784 році короля Речі Посполітої і великого князя Великого князства Литовського Станіслава Августа Понятовського. Історична довідка. Станіслав Август Понятовський. До коронації Станіслав Антон. Народився 17 студеня 1732 року у містечку Вовчин. Сьогодні це вёска Вовчин Кам'янецького району Брестської області. Помер 12 лютого 1798 року. Апошній король польський і великий князь Великого князства Литовського. Походив з магнатського роду Понятовських. Отримав видатне хатнє виховання. Скончив колегіум у Варшаві. Подорожничав по Франції і Англії. З 1755 по 1764 год займав гонорову посаду стольника Великого князства Литовського. З 1755 по 1758 год знаходився у Санкт-Петербургу як секретар англійського посольства і посол Саксонії Речі Посполітої. Там зблизився з великою княгиней Катериною, будучи імператрицею Катерини II. Після смерті короля польського і великого князя Литовського Августа III на елекційному соймі 6 вересня 1764 року Август Понятовський був обраний королем. Коли б не Катерина II, то Август Понятовський навряд чи б став королем. І він познайомився з цією льосовою значальною жінчиною, ще коли служив у Санкт-Петербургу послом. А там він познайомився з княгиней Катериною, а там у них завівся роман, і навіть Катерина народила від Августа Понятовського дитятка. О, коли хто не ведає, дівчинку. Правда, дівчинка ця померла малая. І кажуть, що Август Понятовський моцно переживав по цій дівчинці. Ну і коли вже княгиня Катерина стала російською імператрицею Катерини II, то вона вспомнила про свого коханка Августа Понятовського. Ну і не тому, що у її там якісь такі моцні почуття до його були. Ну, на початку, звісно, може, не були. А тому, що її сусідній державі, у Речі Посполітої, потрібен був би такий король, яким би вона могла легко керувати. І ось таким для неї став Август Понятовський. І вона допомогла йому узлізти на польський трон і отримати у придачу ще й Велике князство Литовське. Ну і за таку ось підтримку на виборах, значить, Катерина II запотребувала від Августа Понятовського, каб він віддав Росії усю Усходню Білорусь і Усходню Латвію. А ще, каб він їй видав тисячі і тисячі російських селян, що втекли ось сюди до нас у Велике князство Литовське від російського пригону. Ну, одним словом, Август Понятовський потрапив до її в повну залежність. Ну і наша патріотично настроєна шляхта. Яхта, звісно, бачачи це все, вона узнялася ось за незалежність країни, супроць такого ось короля і створила ось Барську конфедерацію. Ну і коли конфедерати узнялися, то на допомогу своєму коханому Августу прийшла Катерина II і увела свої російські війська на нашу територію. І конфедерати тоді були розбиті, її Август був вирятований, ну і тоді поважаний відбився ось цей перший поділ Речі Посполітої. І як вона і просила, уся Усходня Білорусь одійшла до Російської імперії. Ну, нельга сказати, що Август Понятовський цим був радий. Він, звісно, супротивлявся. І мало того, він навіть просив допомогу у європейських країн, каб вони допомогли йому ось визволитися з цієї опеки Катерини II. Ну, але ні одна європейська держава на допомогу йому так і не прийшла. Ну, а там, поважане панство, як ви ведаєте, відбувся другий поділ Речі Посполітої, а за ними третій поділ Речі Посполітої, хутенько вельми. Ну, а там 25 листопада 1795 года Станіслав Август Понятовський підписав акт адрачення від трона на користь Катерини II. І після цього Речь Посполітая і Велике князство Литовське перестали існувати.
А починалося все у столиці російської, у Санкт-Петербургу, з легенького флірту Катьки і Стасіка. А коли б Стасік Понятовський, будучи у Росії послом, займався справами посольства, а не бігав за... то, магчима, гэты три ганебные подзелы Речи Посполитой и не отбылися. Вось, поважаные, до чего можа привести у час не спынены легенький флирт. А тады вось восенню 1784 года, за 12 гадоў да гэтай страшнай падзеі, кароль Рэчы Паспалітай Аўгуст Панятоўскі вось тут у Заполлі, на гэтым запольскім полі, стоячы, можа, накраз на гэтым самым месцы, дзе я стаю, ну а чаму не? Побач з ім стаяў вось Францішак Друцка-Любецкі, і тут Аўгуст Панятоўскі рабіў агляд войска. Тут перадав там Панятоўскім, проходили отрады пешу, проезжали на конях, тягнули гарматы. Ну, може, я Аўгуст Панятоўскі тут з гарматки стрельну. Ну, а что? Ну, так, чисто по приколу. Для прийому короля у Запольським парку була побудована великая летняя зала з ілюмінацією. Стіни зали були розписані малюнками з виявами водного цара Нептуна, постаць якога абкружалі рэчышчы ўсіх пінскіх рэк. Пад кожным малюнкам ракі былі змешчаны па 4 вершы, напісаныя Хамінскім. Парад праходзіў шматлюдна, таму што вітаць караля прыязджалі не толькі прадстаўнікі заможнай шляхты, але і тысячы сялян і гаражан. Ну, пасля агляду войск зладзілі вячэру. Назбиралася тут гостей з усіх валастей. Накрылі столы тут добра так, папалі шуцку, што ад выбару аж вочы разбегаліся. Не знаў, за што брацца, што есці піць. Ну, а вось у гэтым парку зладзілі баль з ілюмінацыяй. Тут па гэтым парку гулялі вось паненкі ў прыгожых строях, хадзілі генералы, простыя шарагоўцы, гусары. Ну, а ноччу быў салют у гонар караля. І ўсё паважанае адбывалася вось тут, у гэтым Запольскім парку, які крышачку вось так захаваўся і па сённяшні дзень. Ну, правда, не в вельмі добрым стане он захаваўся, ну, але ще гэты парк вось цалкам не аддадзены, дякуй Богу, на з'ядзенне бензапілам. Вось тут, паважане панства, калісьці была альтанка з ліп. Тут ад той альтанкі захаваліся ще тры старыя ліпы гэтыя. І кажуць, што такая альтанка тады была і пры Аўгусту Панятоўскім. Дык расказваюць, што тады, калі тут быў кароль у Заполлі, то он сядзіў у гэтай альтанцы. А побач з ім была нейкая дзяўчына, якая тады іграла каралю на лютні. Што за дзяўчына была побач з каралём, ніхто не ведае і па сённяшні дзень. Жоўтая прэса тады пра гэта нічога не напісала. У 1819 годзе вось Заполле і гэты парк наведаў наш знакаміты земляк Юліан Нямцэвіч. Ён тады падарожнічаў па Беларусі і пазней напісаў кнігу «Мае гістарычныя падарожжы». І вось у той кнізе ён піша, што ён нідзе і ніколі не сустракаў такіх тоўстых, такіх старых дрэў, як у Запольскім парку пад Пінскам. І што відаць гэтыя дрэвы яшчэ з часоў Міхала Сервацыя Вішнявецкага, бо тут дзе стаяў ягоны замак. І вось у тым парку ж засталося такіх пару старых дубоў, якія памятаць яшчэ і Нямцэвіча, і Аўгуста Панятоўскага, і Друцка-Любецкіх. Thank you.
Пасля ўсіх цырымоній Станіслаў Аўгуст Панятоўскі разам са сваёй світай паехаў далей на сустрэч свайго лёсу. Ну а Францішак Друцка-Любецкі, уладар Заполля, не ведаю, можа паехаў зіма, можа б застаўся. Ну, карацё, ён застаўся верным свайму каралю Аўгусту да апошніх дзён сваіх. Калі Тадэўш Касцюшка ўзняў паўстанне і лепшыя сыны бацькаўшчыны пайшлі змагацца за незалежнасць, то Францішак Друцка-Любецкі ў паўстанні ўдзела не прыняў. А адразу пасля паразы паўстання ён прысягнуў на вернасць Катерыне другой. Ну і та яму за гэта пажалавала адразу чын дзействітельнага стацкага саветніка. Ну і Францішак Друцка-Любецкі хацеў бы, можа, жыць яшчэ і вечна, але, як кажуць, ад смерці не адкупішся. Ёй усё роўна, каму ты прысягаў і каму ты служыш. У 1806 годзе Францішак Друцка-Любецкі памёр, а яго ўсе ўладанні падзялілі паміж сабой ягоныя дзеці. Ну а пазней Юзя Друцка-Любецкая пабралася шлюбам з Пуслоўскім і Заполля стала ўласнасцю Пуслоўскіх. Ну, ад Пуслоўскіх яно перайшло да Бройль-Плятараў. Ну, Бройль-Плятары, яны жылі ў Пясчаным. Ну, але падчас першай сусветнай вайны іхні маёнтак у Пясчаным згарэў. І яны тады пасля вайны вырашаюць сваю вось рэзідэнцыю перанесці сюды, у Заполле. У Заполле бліжэй да Пінска. У 1920 годзе Марыян Бройль-Плятар вось сярод старажытнага парку будуе вось гэты дом з рысамі не барока і не класіцызму. І тут Бройль-Плятары жылі ў гэтым доме да 1939 года, пакуль не прыйшлі сюды бальшавікі. Ну, а падчас другой сусветнай вайны ў гэтым доме жылі афіцэры вермахта. Ну, а ў сённяшні мірны час тут жывуць звычайныя простыя людзі. І добра, што яны тут жывуць. Бо калі б тут ніхто не жыў, то гэтым дом... Ну, як казаў паэт, не загаснуць у небе зоркі, покуль неба будзе... Ну і не згіне гэты помнік культуры, пакуль у ім будуць жыць людзі. Дай Бог ім здароўя. Вось такая вёсачка Заполле, паважанае панства, ёсць каля самага Пінску. Так што будзе вольная часіна, будзеце ў гэтых мясцінах, заезжайце. Ну, а на сёння час развітвацца, так што поспехам вам, усяго найлепша і да сустрэчы праз тыдзень. Да пабачэння!